Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарады. Сёння мы працягваем дэбаты. Набліжаецца да завяршэння кампанія па выбарах у Каардынацыйную раду. Галасаванне пройдзе з 25 па 27 траўня. А якія ж выбары? Ды без дэбатаў. Удзельнікі нашай праграмы спрачаюцца на тэмы важныя для беларускага грамадства. Дэбаты адбываюцца па строгіх правілах. У кожнага ёсць час выказацца, раскрытыкаваць суперніка і адказаць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўча, вырашаеце вы, галасуючы ў чаце трансляцыі. Гэта галасаванне пачнецца праз некалькі хвілінаў. Мадэрую дэбаты я, Зміцер Лукашук. Выборы ў Каардынацыйную раду заўважна ажывілі беларускае палітычнае жыццё. У іх удзельнічаюць амаль 270 чалавек. Гэта больш, чым сёлета вылучалася ў Лукашэнкаўскую палату прадстаўнікоў. Але побач з ажыўленнем і аптымізмам даводзіцца сустракаць неразуменне. Маўляў, ды навошта увогуле патрэбная гэтая Каардынацыйная рада. Сёння ў дэбатах пра гэта спрачаюцца прадстаўнік каманды «Латушкі» і «Руху за свабоду» Михаил Кирилюк. Добрый день. І палітычны актывіст Ілля Дабратвор, якога за скептычныя заўвагі пра Каардынацыйную раду нават выгналі з дому. Вітанне, Ілля. Вітанне яшчэ раз, Михаил. Прывітанне. Михаил Кирилюк, дарадца Народнага антыкрызіснага ўпраўлення па прававых пытаннях. Адвакат, у мінулым дырэктар юрыдычнай кампаніі, спецыялізуецца на карпаратыўным праве і антыкрызісным упраўленні. Ілля Дабратвор, журналіст, палітычны актывіст з партыі БНФ. У 2020 годзе працаваў у штабе Валерыя Цапкалы. Пасля пераехаў у Варшаву, працуе таксістам. Для пачатку некалькі такіх разаграваючых пытаннях. Папрашу адказваць на іх коротка, бо для разгорнутых выказванняў яшчэ будуць уласна дэбаты. Найперш коротка абазначце, якая палітычная ідэалогія вам больш блізкая. Так, ну что ж, давайте, пакуль не лёсаванне не праводзілі, вырашаю я. Давайте, Михаил, с вас пачнем. Для мяне зараз палітычная ідэалогія – это пытанне другаснае, а першаснае пытанне – гэта будова нацыянальнай беларускай дзяржавы. Такой, каб з'явілася магчымасць увогуле ўсім палітычным ідэалогіям сустракацца ў парламенце і спрачацца, што для беларусаў лепш. Илья, то же самое пытание. Конечно, хотя я вышел из БНФ, БНФ остается в моем сердце, поэтому, конечно, консервативная идеология. И на этот счет не может быть двух мнений. Вот, коротко. Дякую, добра. Михаил, недавно вы писали, что, перайшоўшы з бізнеса ў палітыку, вы істотна страцілі ў грашах і ў якасці жыцця. Не шкадуеце? Не шкадую, бо застаўшыся ў Беларусі я бы страціў, напэўна, больш і, магчыма, і свабоду таксама. Шмат хто з моих калег страціў, таму я з'ехаў сюды, і я хачу, каб яны выйшлі на свабоду хутчэй, таму я працягваю гэтым займацца і з'ехаўшы тут. Ілля, а вы не шкадуеце пра тое, што цяпер вымушаны жыць у машыне? Простое, што запярэчылі жонцы, якая удзельнічае ў выбарах у Каардынацыйную раду. Сёння сказали б ёй тое же самое? Безусловно. То есть я бы повторил то, что я говорил, потому что я считаю, что люди, которые разрушили сами свою жизнь, просто распердолили все, что можно, сейчас пытаются баллотироваться как Координационную раду, где они говорят, мы что-то будем создавать. Ну, люди, которые не имеют успешных кейсов создания бизнеса, которые профукали кучу денег, профукали свою жизнь, будут учить белорусов чему-то. Чему они могут научить? Что они могут построить? Да ничего, результат будет ноль. Они были нулями тут, они были там, они будут нулями тут. Дякую. Ну что ж, для пачатку правядзем лёсаванне. Каб вызначыць, хто будзе першым выкладаць сваю пазіцыю, кінем монетку. Ну, найперш выберем. У мяне тут две монетки, две двоечки. Першая 2 злотых и 2 евро. Что, якую монету выбираем? Дайте 2 евро Лебедьке. То есть выбираем 2 евро. Понял. Орол-решка.
Орел. Орол. Я подкидываю. Калі орол, то першым пачынае Михаил. Орол. Ну што ж, пачынаем. У гэтым раундзе у кожнага удзельніка дэбатаў ёсць 3 хвіліны на тое, каб выказаць сваё гледзішча і аргументы. Вам слово. Координаційна рада не патрэбна. Координаційна рада не дадае дадатковай вартасці. Гэта тое, што я чую кожны дзень ад людзей, не толькі з якімі я спрачаюся ў Фейсбуку, але і там ад асабіста знаёмых мне людзей. І я тут зараз, каб адказаць, паспрабаваць на гэтае пытанне. І вось што відавочна для мяне. На жаль, у беларускай палітыкі не хапае людзей. Да, тая праблема, што закрануў Ілья, яна часткова мае месца, да, і мы прывыклі у беларускай палітыкі за апошнія, можа быць, дзесяцігоддзі нават, скажу, бачыць вельмі вялікую канцэнтрацыю фрікаў. Таму што людзі, якія практычныя, якія любяць займацца бізнесам, яны не ідуць у палітыку за вялікіх рызыкаў, за таго, каб не папасць у турму. І ў гэтым, мне здаецца, быў такі гейм-ченджер з боку Бабарыка, які паказаў, што паспяховы бізнесмен ідзе ў палітыку. І зараз я іду ў координаційную раду прыкладна з тым жа пасылам, да, бо я хачу, каб ты людзі, хто зараз займаецца бізнесам, ты людзі, хто зараз практычныя, разумныя, дасведчаныя, спыніліся разлічваць, што ўсё за іх зробіць Ціхановская і адчулі нейкую адказнасць асабістую за то, што яны таксама маюць браць нейкі ўдзел, таксама маюць браць на сябе нейкія рызыкі, таксама маюць неяк штурхаць нашу краіну да свабоды. І адзін з інструментаў – гэта координаційная рада. Прыклад, які я прывадзіў. ФБК, адзін з найбольш уплывовых апазіцыйных структур Расіі, недавно даваў інтэрв'ю, прызнаўся, што там 140 чалавек працуе на фултайме. У Беларусі зараз існуе НАУ, аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Святланы Ціхановскай. Ва ўсіх гэтых структурах, мне падаецца, не будзе 100 чалавек на фултайме. І гэта значыць, што ў нас не хапае людскога рэсурсу. Не хапае рэсурсу для таго, каб супрацьстаяць эфектыўна і медыйна, і палітычна, і дыпламатычна, праўна, эканамічна на ўсіх узроўнях. Калі ў нас атрымаецца, што прыйдзе яшчэ 80 энтузіастаў, якія будуць гатовы рыскаваць і траціць час свайго жыцця, вольны ад заробкаў час для того, каб штурхаць беларускую праблему на тых узроўнях, на якіх магчыма, для мяне гэта будзе добрая справа. Дзякуй, Михаил. Илья, ваша чарга выказаць больш шырока і грунтоўна сваю пазіцыю наконт таго, патрэбна, не патрэбна координацыйная рада, якую месцу ролю яна можа, не можа іграць. Можа адмоўную, можа пазітыўную, кай ласка. Ну, проблема в том, что она не будет играть никакой роли. То есть это такой же орган, как ВНС, который мы видели. И давайте не будем мериться там какими-то цифрами, там 360, там не знаю сколько, чуть меньше. То есть получается так, что белорусская оппозиция, так ново-старая, как некроманты подняли неких людей, некие политические трупы, затянули их в эти списки просто для количества. Чем мы отличаемся от власти? Допустим, если мы берем про активистов, да, которые не хотят жертвовать свое время. Ну какого хрена я должен жертвовать свое время, которое стоит денег, для того, чтобы кто-то снимал классную квартиру, ездил по заграницам, то есть ничего не решал, никакого как бы эффекта от этого мне, как эмигранту, допустим, или белорусу, который живет в Беларуси, нету в принципе. Ни первый, ни второй состав Координационной Рады не сделали ничего. Почему сделает третий? При условии, что выборы проходят, это одни из самых недемократических выборов в белорусской оппозиции, которые проходили за последние там 20-30 лет. Отсутствует, в принципе, внятное понятие наблюдателей, как они прописали, это международные и национальные. Окей. А как они выдвигаются? Каким? Нету даже механизмов, в принципе.
Нету кандидата против всех, что говорит о недемократичности. То есть вот вам, если вы пришли голосовать, вы обязаны выбрать с этого списка, если мне никто не нравится. И, наконец, нету самовыдвиженцев, то есть людей от народа, которые представляли бы интересы не каких-то политических структур, которые гонятся там за квартирами, грантами и машинами, а представляли бы интересы простых белорусов, которые находятся в Беларуси или которые находятся тут. Из 200 более чем 200 тысяч. И по оценке некоторых независимых СМИ, более миллиона белорусов уехало. И 360 удалось каким-то способом затянуть для участия. То есть люди, которые не подумали, перед этим были угрозы, и все понимают, что люди, которые не несут ответственности за себя, своих близких, которые находятся в Беларуси, то есть они готовы подставлять их точно так же, как был подставлен координационный, как был подставлен кадровый резерв. То есть почему бы честно не прийти и не признаться? Ребята, у нас есть агенты, мы все слили. И люди, которых показывали по БТ, это реальные люди, которые были у нас. Почему оппозиция, как и власть, не признает свои ошибки? Что да, мы обгадились, да, но вот мы постараемся с кадровым резервом обгадились, а сейчас мы постараемся что-то сделать с Координационной Радой. Такого не будет. Будет очередная подстава людей, обычных активистов, и попытка выжить за их счет. Дякую. На черзі раунд узаемнай крытыкі. Нагадываю гледачам пра галасаванне ў чаце трансляцыі. Менавіта вы вызначаеце, хто пераможа ў сённяшніх дэбатах. Тут кожны удзельнік дэбатаў мае да 3 хвілінаў, за якія можа звярнуць увагу на слабыя бакі ў пазіцыі канкурэнта і задаць яму пытанні. Як скарыстаюцца гэтай магчымасцю нашы суразмоўцы? Михаил, калі ласка. Розница с ВНС тут видовочна, потому что ВНС не выбиралась на выборах, Координационная Рада выбирается на выборах. Для меня дзіўна чуць, что тут ёсць нейкія прыкметы недэмакратычнасці ў тым, што галасуюць па партыйных спісах, а такі спосаб галасавання існуе шмат у якіх краінах, якія нашмат вышэй у рэйтынгу дэмакратіі, чым Беларусі. Гэта для мяне не асабліва прыкмета дэмакратычнасці ці не. Ці калі вы супраць іх, вы можете не браць удзел у галасаванні. Але мне цікава вось такі поінт, што быццам бы я, як кандыдат, неяк зарабляю на тым, што хтосьці будзе пойманы беларускім КДБ за удзел у гэтых выбарах. А можна мне даведацца, дзе мне атрымаць свой заробак і як я яго манетызую такім чынам, бо тут быццам бы мяне абвінавачваюць у тым, што я кагосьці здаю ў КДБ, ці я зарабляю на тым, што людзі здаюць у КДБ. Для мяне гэта вельмі дзіўна чуць, і вельмі было б цікава пачуць гэту сувязь, калі яна існуе. Вось, і дакладна, што магу сказаць, што калі вы гэта хаціце рабіць для нейкіх палітыкаў, для Ціханаўскай, Латушка, Кныровіча ці мяне, дакладна гэта не трэба рабіць. Лепей у гэтым не браць удзел, займацца там уладкаваннем свайго асабістага жыцця, тым больш, калі там існуюць такія праблемы, што няма ні часу, ні грошай на нейкую грамадскую актыўнасць, бо я лічу, добрая матывацыя удзелу у выбарах, у актыўнай палітыцы, гэта калі ты хочаш зрабіць нешта для людзей, якія засталіся ў Беларусі, якія самі для сябе зрабіць не могуць. Якія, напрыклад, зараз жывуць у Беларусі, яны не могуць выказаць сваю пазіцыю у медыа супраць Лукашенка. Яны не могуць заклікаць аб чымсьці там урады ЗША ці Еўразвяза. Вось мне даецца, калі ёсць у чалавека жаданне і разуменне, як у гэтым дапамагчы, тады лепей браць удзел у выбарах. Калі чалавек такога разумення не мае, тады справядліва будзе устрымацца ад гэтага удзелу. Што ж, раней скончыў, чым час, але тым не менш, пытанне пачулі? Я так разумею, адзінае пытанне, дзе забраць грошы? Якая сувязь паміж маім удзелам і як я манетызую то, што кагосьці калісьці выкралі КДБшнікі ці выкрадуць, як нам прагназуе спадар Дабратвор?
Зразумела, дзякуй. Ілля, крытыка позиции Михаила и пытанні да яго. Первое, что меня интересует, почему участвуют кандидаты, которые в жизни страны, которые никогда не вернутся, которые приняли решение о том, что они стали уже там по 10 паспортов имеют в кармане. Это люди, которые без флага, без родины почему-то вдруг заинтересовались белорусской повесткой. Безусловно, что я не говорю о том, что кто-то лично, конкретно с этого зарабатывает, что кто-то кого-то продает и с этого имеет деньги. Зная белорусскую оппозицию, это идет просто от того, что люди не совсем, наверное, понимают, не совсем адекватно понимают то, чем они занимаются. Куча структур существует. В отличие от ВНС, Координационной Рады никакого. Тем более говорить про рейтинги демократии, если мы оба находимся, все мы белорусы, в эмиграции, а в Беларуси нету демократии, то мы не должны проводить выборы так, что Ермошина смотрит и завидует, и говорит: слушайте, ребята, вообще классно, партийные списки офигенно. То есть это междусобойчик. Белорусам это не имеет никакого отношения. Квоты для женщин – это вообще оскорбление женщин. То есть женщин, сделала она или нет, тянут туда для массовости что-то. То есть квоты, которые они сами приняли, вы сами себя хороните. Каждый шаг – это пораза. Ни анализа ошибок нету. Бабарико был бизнесменом, давайте говорить откровенно, который просчитался. То есть реально просчитался. И у меня вопрос: если кандидаты, которые просчитались, команды, которые просто очевидные вещи, которые происходили тогда. Для меня в 2020 году было очевидно, что никакого шанса на победу нету. Я больше 20 лет в оппозиции, и для меня это было очевидно. Променять бизнес на жилье, на хозяина в Варшаве, извините, там вы были человеком, там, за границей. И если бы вы занимались бизнесом и не лезли бы в политику, вы бы оставались вполне спокойно, свободным человеком. Вы приехали сюда, вы вынуждены заниматься политикой, бизнесом, как говорят там, не занимается, бог с ним. Но у вас появился хозяин, вы снимаете белье, у вас появился пан. Вот это вот ваши перемены, вы этого добиваетесь для всех белорусов. То есть все, чтобы у каждого белоруса был хозяин. Вы этого хотите? Таких перемен? По крайней мере, говорить про демократию, говорить, что тут все хорошо, это лукавить. Это лукавить перед белорусами, которые находятся. И вы несете всю ответственность за тех людей, которые послушали вас, приехали сюда, поддержали вас в 2020 году, а теперь вынуждены, я не говорю про себя, вынуждены жить в машинах, вынуждены работать за копейки на кого-то, снимая трущобы. Дякую. Ну што ж, пытанні зададзеныя і наступны раунд дэбатаў спрэчка. Спрэчка – гэта рэакцыя на крытыку. У Іллі Дабратвора і Михаіла Кірылюка ёсць да 3 хвілінаў, каб адказаць на крытычныя заўвагі іншага боку. А мы зноўку будзем жорстка сачыць за часам. Ну што ж, Михаіл, по завядёнцы, по лёсаванню вы адказваеце першы на зададзеныя пытанні. Было цікава пачуць, што нехта з беларускай апозіцыі ўжо атрымаў 10 паспартоў і не збіраецца вяртацца. Было б яшчэ больш цікава пачуць прозвішча дакладнае, бо, напрыклад, у мяне няма 10 паспартоў, і я нават ніколі не размаўляў з Іллёй на тэму там, ці збіраюся вяртацца ці не. Пакуль што у мяне няма магчымасці звяртацца. І я дакладна ведаю, я думаю, мае калегі, хто застаўся ў Беларусі, дакладна ведае тое, што працуючы зараз кіраўніком ўпраўнай фірмы ў Беларусі, я мог бы трохі лепш жыць, чым зараз працуючы там у фінансавым аддзеле амерыканскай карпорацыі. Што чамусьці спадар Дабратвор разглядае як некую форму прыгоннага права. Я не ведаю, можа, у яго гэтая сфера баліць, але я для сябе гэта з того боку не разглядаю. Што датычыцца далейшай крытыкі, вельмі шмат агульных фразаў, і мне заўсёды хочацца запытаць, вось аналіз памылак, якія вы сказалі.
Мне вельмі хочется паслухаць альтэрнатыўны сцэнар, да, ўсё ж таки што трэба было рабіць у 2020 годзе, Таму што вось не ведаў Бабарыка, не ведала Маша Колеснікова, не ведала Максим Знак, да, яны заплатілі за свае веды, сядзяць зараз у турме. Ілля Добратвор ўсё дакладна ведаў, на жаль, нікому не сказаў, і зараз можа быць часткова адказны таксама за сумную сітуацыю, якой мы тут аказаліся, ці адказны толькі Бабарыка і Колеснікова, а Ілля Добратвор не адказны. Вось гэта ў мяне іншае пытанне. Дык што можна было зрабіць інакш у 2020 годзе? Ці трэба было, напрыклад, ісці ўзброена штурмаваць Дразды, ці трэба было, я не ведаю, што трэба было ўвогуле рабіць, дзе тая чароўная кнопка, якая павінна была нажаць Ціхановская, ці там Латушка, ці Бабарыка, і якую яны не націснулі. Як для мяне, я магу сказаць, як я адказваю на гэта пытанне, для мяне відавочна, што калі ў 22 годзе Расія зрабіла напад на Украіну, яна рабіла гэта наўпрост тэрыторыі Беларусі, геаграфічна Беларусь была патрэбна. І таму яна гатова была інвеставаць у захоўванне ўлады Лукашенка настолькі, сколькі патрэбна. І, на жаль, можа быць, тая сумная сітуацыя, у якой мы знаходзімся, гэта максімальна добрая альтэрнатыва ператварэння часткі Беларусі ў там аналаг Бучы ці Марыёполя, які магло бы з намі адбыцца, калі бы гэта ўсё эскалавалася на больш высокі ўзровень. Дзякуй вялікі. Я спадзяюся, вы атрымалі адказ на сваё пытанне, і зараз я спадзяюся, што вы дадзіце адказ не толькі на крытыку, якая прагучала з боку Михаіла, але і адказ на яго пытанне. Калі ласка. Ну, я напомню, что в 2020 году я был в штабе Валерия Цепкала, заместителем начальника штаба, и мой кандидат находится на свободе, в отличие от кандидата других советников, которые сейчас идут в Коалиционную Раду, которые посадили своего кандидата, который находится в тюрьме сейчас, в принципе, и Маша Колесникова тоже, у которой тоже был выбор, в принципе. То есть, простите, а вы что, хотите всех нас посадить в тюрьму, да, как вашего предыдущего кандидата, которого вы поддерживали? Ну, ладно, вы сбежали. Мои друзья, большинство моих людей, тех, кто со старой оппозиции, сейчас не сбежали, и они сидят в тюрьме, да. И что, если отвечать на вопрос, что надо было сделать, не лезть на баррикады, не дразнить как бы Лукашенко. Если ты не имеешь силы, у тебя нету плана, а плана не было как такового, потому что действовали вот просто по обстоятельствам, то зачем ты просто слил весь тот ресурс, который Дмитрий Лукашук своими программами, который многие-многие организации нарабатывали годами. Это результат не потому, что пришел Бабарыка, а потому, что проводилась огромная работа подготовительная. И 2020 год это был просто фальшстарт. Фальшстарт, который привел к катастрофическому, на мой взгляд, падению, то есть к катастрофическому поражению всей оппозиции, всего белорусского народа. Возможно, как версия вашей версии, что Бабарику спонсировала Москва, потому что ей было выгодно, она готовилась к нападу на Украину, в Украину вторжение, и она зачистила все оппозиционное поле практически в Беларуси. И вот результат, который мы видим, реальный результат, а не какой-то там если бы. А вот есть реальный результат. Если бы не было 2020 года, то не факт, что через Беларусь пошли бы войска. И не факт, что украинцам пришлось бы столько сил тратить на это направление. Вы сделали сами фальшстарт. Говоря про заграницу по 10 паспортов, простите, у вас есть, если вы не знаете, в кандидатах в Коалиционную Раду целая фракция белорусы замежи, которые уже давно не являются гражданами Беларуси, не бывают в Беларуси, не живут там, и являются гражданами других стран, если вы не знали об этом. Поэтому для меня, как бы, я не говорю, когда мы проводим с вами дебаты, мне абсолютно наплевать, какой ваш файл конкретный жизненный. То есть это ваши проблемы, а не мои. Я говорю в целом обстановке, не переходя на личности. Что у каждого там в доме, где вы на кого работаете, на какого хозяина, мне абсолютно все равно. Я говорю, что мы получили хозяина, когда мы получили съемное жилье. У нас там было свое, а стало хозяйское. Заработать на квартиру у нас уже нереально. Так что не так плохо мы жили до 2020 года, как хочет показать сейчас нам белорусская оппозиция. И иногда с моим уделом. Дякую.
Ну што ж, ад спрэчкі пераходзім да заключных словаў. Гэта апошняя частка дэбатаў. Супернікі маюць таксама па 3 хвіліны, каб патлумачыць, чаму менавіта той, а не іншы бок перамог, чаму іх аргументы больш важкія і гэтак далей. Калі ласка, Михаил. Ну, шмат у чым абвінялі беларускую апазіцыю і шмат у чым абвінавачвалі персанальна Бабарэка, але ў том, што ён вінаваты і ўсе мы часткам у тым, што Расія напала на Украіну, гэта нешта новае, дзякую, гэта было цікава пачуць. Я думаю, гэта было бы таксама цікава пачуць украінцам, улічваючы тое, што ў іх вайна ідзе з 14 года. Але гэта, ну, сапраўды такі аргумент звонку выхадзяшчы, так? Я, на жаль, не пачуў нейкага станоўчага канструктыўнага аналізу памылак, да, якія дапусцілі ў 20-м, да, хаця у нас прадмет размовы каардынацыйная рада. Але я пачуў такі разбор, быццам бы лепей нічога не рабіць, лепей не выходзіць, лепей не ўдзельнічаць у выбарах, лепей не злаваць дзеда, лепей не правакаваць. То бок я разумею, што у спадара Іллі яго кандыдат байкот. І, на жаль, для мяне гэты тэзіс, ён поўнасцю паўтарае бэтэшны наратыў прапаганды. Ведаеце, што зараз прапаганда, она не такая ўжо глупая, да, яна не стараецца пераканаць, што Лукашенко такі ж добры, да, і выдатны палітык, як там, не ведаю, Байден ці Макрон, а ўсё, што робіць прапаганда, гэта даводзіць тое, што беларусам не трэба браць удзел у палітыке. Ўсё, што робіць прапаганда, гэта там праз афіцыйныя, неафіцыйныя каналы, праз сваіх агентаў уплыву ці карысных, як іх кажуць, ідыётаў. Гэта тое, што беларусам не трэба прымаць удзел у палітыкі. І гэта тое, што я гляджу праз розныя крыніцы, бо калі добрыя людзі нічога не делаюць супраць таго, што ў іх краіне уладу захапіў самазванец і катуе вялікую частку насельніцтва, ну тады гэта будзе перамога гэтага самазванца. Тады прапаганда перамагла. Калі хтосьці сядзіць на диване, кажа, ну тыя дрэнныя, гэты дрэнныя, абое рабое, чума на вашых обе хаты, і я нікуды не пайду, вы мяне не падманяце. Ну, для мяне гэта, на жаль, выглядае як перамога БТ і прапаганды, але для маёй краіны гэта абсалютная параза, бо ўсё ж такі, дзякуючы 20-му году, як мне падаецца, зараз у Беларусі максімальны нацыянальны ўздым можа быць пачынае з 94-го года, па маім ацэнкам. І гэта здарылася менавіта дзякуючы палітыкам 20-го года. Таму я яшчэ раз прапаную рабіць нешта, што дапамагае Беларусь сделать вольнай краінай. Дякую вялікі, Михаил. Ілля, вы можете патлумачыць, чаму вось той ці іншы бок перамог у гэтых выборах? Ну, потому что на самом деле я хочу вспомнить одно из веселых для меня таких, то, что я читал еще задолго до 2020 года, в диаспоре американских белорусов в Америке, и когда они пишут, а давайте что-то сделаем для борьбы с диктатурой в Беларуси. Все, ура, давайте запустим поветренный шар. Да, давайте. И я сижу и думаю, да, офигенно. То есть много принесет в этом запуск поветренного шара, много привезет пользы в борьбе с коррупцией, с режимом Александра Лукашенко. То есть для чего имитировать деятельность, когда реально, находясь за границей, никакой политики мы говорить не можем. Максимально, что может сделать, делает Тихановская. Для чего ей приводить, вот это максимум, делает Поздняк и Тихановская. Для чего приводить там какую-то, собирать координационную раду, подставлять в очередной раз людей, абсолютно бестолковую, бессмысленную, нужную, только для их участников, чтобы показать для кукловодов, координаторов, скажем так, ладно, координаторов, показать в отчетности перед спонсорами, что, о, смотрите, сколько у нас людей есть, которых фактически нету. А для этих людей, ну мы же хоть что-то делаем, да, мы хотя бы участвуем в Координационной раде. Мы не понимаем, что это, мы не понимаем, зачем это, но мы в этом участвуем. Офигенно. То есть, ну, на мой взгляд, это,
не принесет никакой корысти. Если мы говорим про чистые, прозрыстые выборы, да, к которым мы стремились все это время, то эта история тоже не о том. То есть мы не показываем пример ничего. Мы показываем Лукашенко, на самом деле мы учим Коалиционной Рады, а смотри, а можно имитировать демократию как бы демократию. И в то же время это выборы со своих. Да? То есть, ну, пусть будет 2 кандидата, но оба наши. То есть партийные списки, кто подтримливает партии? 5-7%. Кто поддерживает общественные объединения, которые даже тут за границей? Еще 5%. Так это среди уехавших. Это доля статистической погрешности. То есть вообще вся вот эта вот мышиная возня – это доля статистической погрешности. Как мы видим, скрываются какие-то агенты. Ну хорошо, но если господин Тертель хочет создать Координационную Раду, то пусть создает. Ну, со своих людей. Я абсолютно не против. Но только не надо привязывать к этому всех белорусов. Белорусов, которые живут за границей. Белорусов настоящих, которые находятся в Беларуси. Потому что белорусской политикой реально можно заниматься только в Беларуси. За границей вы занимаетесь имитацией. Давайте говорить откровенно. Если люди хотят что-то сказать, у них есть представители, даже находясь в Беларуси, это всегда можно сделать. Всегда есть доверенные вам особы, которым вы можете прислать лист не тем непонятным людям, которых непонятно кто и как избирал, а тех, кого вы лично знаете и доверяете. Поэтому живе Беларусь. На гэтым абавязковая праграма дэбатаў скончаная. Михаил, Ілля, шчыра вам дзякуй. Да пабачэння. А нам застаецца даведацца, хто сёння быў больш пераканаўчым, то пераходзім да падвядзення вынікаў. Ну і мы працягваем зараз ужо з нашым экспертам, старэйшым аналітыкам медыа IQ, медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім. Папросім яго аналіз того, што ён пабачыў, пачуў і ўвогуле, як звычайна, Паўлюк, хто быў больш пераканаўчым? Ну, глядзіце, гэта сітуацыя даволі цікавая, бо насамрэч абодва мелі досвед аратарства, але розны досвед. Кірылюк некалькі разоў пераходзіў на асобу і рабіў даволі такія балючыя выпады супраць Дабратвора. А Дабратвор падкрэсліваў, што так рабіць нельга, але ён рабіў балючыя выпады супраць тых асобаў, якіх прадстаўляе Кірылюк. Ну, то бок Бабарыку, структуры, которые прадстаўляе Кірылюк, той спіс. І гэта была такая вайна, якую, напэўна, на гэтых дэбатах мы пакуль што не бачылі. Ну і нарэшце, напэўна, слушна Кірылюк сказаў, што Дабратвор быў прадстаўніком, так мовіць, кандыдата супраць усіх. Таму у нейкай ступені я думаю, што галасы мусіў атрымаць у значнай ступені за гэтую пазіцыю Дабратвор. Але Кірылюк казаў з пазіцыі таго, што ну калі нічога не рабіць, нічога не будзе, што і прапаганда заклікае нічога не рабіць, і гэта той шлях, які прыводзіць да выніка, што нічога не памяняецца. І тут ужо атрымлівалася такая больш сцвярджальная пазіцыя. І падобна, што менавіта такая сцвярджальная пазіцыя, таксама зададзеныя пытанні, якія Дабратвор праігнараваў, ну, далі Кірылюку магчымасць перамагчы ў гэтых дэбатах. Дарэчы, ўсё ж такі троху дзіўна зараз абвінаваціць у якіх-небудзь накрутках, таму што сапраўды, ну, здаецца, Дабратвор быў больш не просто пераканаўчы, а эмацыйны. Так вот, як бы это ўсё на таких вот эмоцыях блізкіх чалавеку, любому у грамадстве гаварыў, чым сухія нейкія такія доказы у Кірылюка. Чаму ўсё ж таки так размеркавалася? Ну, глядзіце, адзін з падыходаў Дабратвора был сацыяльная нероўнасць. Ён гуляў на гэтым, што несправядлівы свет падзелены, што вот нехта атрымаў лепшую сітуацыю, нехта горшую сітуацыю, і гэта магло у нейкай аўдыторыі выклікаць бы падтрымку, але само па сабе гэта робіць яго як прадстаўніка, так мовіць, нізоў, той, хто аказаўся ў горшай сітуацыі, не такім прыцягальным. А з другога боку был аргумент Дабратвора, што партыйныя спіски, а што это такое, ніхто это не ведае, это не дэмакратыя.
А Кірылюк абсолютна спакойна казаў, што ну шмат якія краіны карыстаюцца партыйнымі спісамі, і гэта не ёсць прыкметай дэмакратыі або не дэмакратыі. Таму вот па асноўным пытанні, як это што пабудавана, атрымалася так, што Кірылюк все ж таки здолеў адказаць на гэтыя пытанні. А вось якім чынам Бабарыка спрачыніўся да вычышчэння беларускай прасторы ад іншадумцаў і дапамог расійскай агрэсіі супраць Украіны, гэта быў вельмі моцны выпад з боку Дабратвора, але ён не здолеў яго патлумачыць. Ён намекнуў, ён не хацеў казаць, што это дакладна было, што ёсць такая версія. Але вот калі б ён выступіў з пазіцыі, што так было, то ён мог бы ўжо мець болей. Але все роўна гэта мы говорим не про аудиторию всей Беларуси, а аудиторию вашего Еврорадио. Аудитория Еврорадио давно привыкла до того, як освятляется політична ситуация в Беларуси. И, напевно, выбирая Еврорадио, тому что поделяя певные позиции. Ну и там оказывается, что Еврорадио працуе не для тых, хто займае пазіцыю Дабратвора, а хутчэй для іншых пазіцый. І таму сцвярджальныя пазіцыі прапановы Кірылюка выглядалі больш пераканаўчымі. Так, не выходзьце з кадра, не саромейцеся, будьце бліжэй да мяне. Дарэчы, вось гэтыя выпады наконт і намёкі наконт Бабарыкі, спецслужба, ўсё такое, ну, так, паміж намі, даволі дзіўна чуць ад паліттэхнолага штаба Цэпкалы. Ну, чаму дзіўна чуць? Ну, бо і падчас той кампаніі, і пазней падобныя намёкі былі. Праўда, гэта былі намёкі не столькі з боку Цэпкалых, колькі асобаў больш правага такога спектру. З правага, зразумею. Але Дабратвор быў не толькі ў штабе Цэпкала, але і ў партыі БНФ. Таму ўсё, ў прынцыпе, складаецца лагічна. Іншае пытанне, што калі мы займаем адразу некалькі крэсел, то тыя ролі, што мы адыгрываем, мы можам казаць, што вот адно іншаму не адпавядае. Ну, то бок, тут ёсць такая сітуацыя. Згодны. Ну, ладно, гэта, конечно, цікавая досыць для даследаванняў потым, можа быць, тэма. Всё ж такі, ці хто-небудзь з нашых удзельнікаў гэтых дэбатаў пераканаў вас у тым, што з аднаго боку Координацыйная рада не патрэбная, ну, пра што казаў Дабратвор, ці што яна, вось, без яе нам ніяк, як казаў Кірылюк. Пераканалі вас у чым-небудзь? Ну, насамрэч, у мяне ёсць перакананне, што Координацыйная рада можа быць патрэбная. І тут залежыць ад людзей, якія туды прыходзяць, ці здолюць яны рэалізаваць гэтую патэнцыю. Але тое, што сёння прагучала, у прынцыпе, яно не... Ну, может быть, у Кірылюка часткова было про тое, што людзі, які сядзяць у Беларусі, не могуць агучыць сваю пазіцыю. А мы вот можам агучыць. Ну, такая пазіцыя можа быць, але гэта не адзіная функцыя прадстаўнічага органа. І тут уже ёсць пытанне, ці все астатнія функцыі здолее ён выконваць. Ну, бо прадстаўнічы орган — это не толькі агучванне інтарэсаў, гэта можа быць і падсправаздачнасць выканаўчых структур, якія ёсць у апазіцыі, ну, ці у тых структур, якія створаны Святланай Ціхановскай пасля 2020 года. Таксама ёсць парламенцкае вымярэнне, якім могуць працаваць той же самая Координацыйная рада. Ні пра што гэта гаворкі зараз не ішло, і, напэўна, калі б тут у студыі быў яшчэ адзін з нашых удзельнікаў дэбатаў папярэдніх выпускаў, які выступаў за тое, што Координацыйная рада мусіць працаваць па правілах і крытыкаваў яе за тое, што гэтыя правілы і прапановы не былі прынятыя, то, напэўна, у Дабратвора было бы дадаткова аргументаў. Але пакуль што былі в студыі тыя, хто былі, ну і мы бачым, што 79% атрымаў Кірылюк. Можа быць, я не прасіў вас звярнуць на гэта ўвагу, но але, можа, сама звярнулася. Самы цікавы аргумент на сваю карысць, які прагучаў, на ваш погляд, з боку Кірылюка і з боку Дабратвора? Гэта не так проста. Мне здзівіла, што Кірылюк пачаў даводзіць да абсурду аргументы, которые выказывалі, што Координацыйная рада не патрэбна, не дае дадатковай вартасці, а потым не стаў расказваць, чым яна патрэбна і чым яна дадае вартасць. Просто сказаў, што это не так. Ну, гэта не абвяржэнне, гэта хутчэй адвяржэнне. Але ён сам агучыў тыя аргументы, з якімі ён хацеў бы змагацца. Ну, тое, што з прыгожых аргументаў у Дабратвора было пра некрамантаў у палітыцы, ну, але гэта не ёсць абсалютнай навіной, проста гэта рэдка гавораць, сутыкнуўшыся лоб у лоб з апанентамі. Ну і, у прынцыпе, абодва удзельніка дэбатаў
разважалі, чым адрозніваецца каардынацыйная рада ад Всебеларускага народнага сходу, мне падаецца, што гэта само па сабе не мае вялікае значэнне для той структуры, якую ствараюць людзі, якія зусім не з'яўляюцца часткай кіроўнага рэжыма. Там ёсць дэкарацыя Усебеларускі народны сход, тут ёсць ці можа быць прадстаўнічы орган каардынацыйная рада. І тут ёсць пытанне, навошта уводзіць іншыя для параўнання структуры, якія не адыгрываюць ролі. Вот калі б яны параўноўвалі тое, што сапраўды адыгрывае ролю, ну тады это іншае пытанне. Можа быць, проста тады ваши заўвагі цікавыя, адметныя па аргументацыі, па паводзінах, па пазіцыі, па ўменні даводзіць сваю пазіцыю ў апанентаў. На што вы звярнулі ўвагу? Ну, па-першае, абодва удзельнікі дэбатаў не памяталі свае ключавое паведамленне ад пачатку до канца. Яны іх мянялі падчас дэбатаў, ну, а адпаведна, гэта трошкі змазвае карціну. Кірылюк выступаў за стваральную пазіцыю, за тое, што трэба нешта рабіць, і гэта мае сваю падтрымку. А вось Дабратвор агучваў пазіцыю тых, хто расчараваўся. І тое, што Кірылюк здолеў паказаць, што менавіта вот такого расчаравання, дэмаралізацыі апанентаў кіроўнага рэжыма і хоча зрабіць беларуская дзяржаўная прапаганда, ну гэта было ягоным поспехам. Дзякую вялікі. Ну і на заканчэнне, па выніках галасавання маем, як кажуць, тое, што маем. Асабіста вы ўсё ж такі за каго б свой голас аддалі в этой дыскусіі? Не, я бы не аддаў тут ні за каго голас, бо пазіцыя нічога не рабіце, што выбары не патрэбныя, я яе не падзяляю. А пазіцыя Кірылюка, ну, гэта пазіцыя часткі штаба, ну, нацыянальнага антыкрызіснага ўпраўлення, і я яе разумею, але не значыць, што я мушу за яе галасаваць. Вот так вот. Прагаласаваў наш эксперт супраць усіх. Ну, калі будзе такое месца ў бюлетэне. Дзякуй вялікі. Ну што ж, такія вось атрымаліся ў нас дэбаты, так вось мы іх асэнсавалі, і дзякуй вялікі нашаму эксперту Паўлюку Быкоўскаму, і чакайце, наступны выпуск будзе ў пятніцу. Жыве Беларусь! Жыве вечна!